Таму, можа быць, яна, так сказаць, абавязвае, у тым ліку і Народны фронт, трошкі, так сказаць, зірнуць на свой цярністы шлях. Шлях сапраўды цярністы. Я сказаў бы, што па нашым часе 7 год пратрымацца ў гэтых умовах нейкай грамадскай, тым больш нацыянальнай, тым больш дэмакратычнай арганізацыі, гэта вельмі праблематычна. І не толькі ў палітычным сэнсе, але і ў фізічным. Тым больш, тым не менш, Народны фронт гэта зрабіў. Як бачым, калі, по крайней мере, параўнанні з першым годам не шмат прыбавілася, але затое і не ўбавілася. Як рух, Народны фронт усё-такі захаваў сваю цельнасць. Зноў жа, не ў прыклад іншым партыям, ён не раскалоўся, іншыя палітычныя партыі ўсе амаль што раскалоліся. Некаторыя, так сказать, нават страцілі, так сказать, свой імідж палітычны, набылі абсалютна новы, нават адваротны. Вот Народны фронт застаўся самім сабой. Ну, некаторым здаецца, можа здацца, так сказать, дыялектыкам, што гэта кепска. Я б сказаў, што нічога падобнага. Можа быць, у палітычных адносінах гэта і не зусім выгодна, але затое у маральных гэта выдатна. Гэта выдатна. У гэтым сіла Народнага фронта, зарука яго будучыні. Конечно, нам бы хацелася, каб гэта будучыня, так сказать, прыспешылася і наступіла як мага хутчэй, але, відаць, трэба проста, ну, як кажуць, быць рэалістамі і соразмераць сваю хаду з хадой гістарычнага часу. Зноў жа я вот думаю, шкада, конечно, што паўтара гады таму не абралі прэзідэнтам Пазняка, што на выбарах не перамог Народны фронт, не сфармаваў свой, скажем, Верховны Совет. Але зноў жа я думаю, а можа, гэта і добра. Таму што калі грамадства не саспела, калі яно не гатова прыняць ідэі, ну, найперш нацыянальную ідэю, конечно, так уся астатняя, ну, як цяпер кажуць, будзе проста занадта рамантычна. Таму што уявіце сабе, што было б, каб Зянона Станіслававіча вот, в мінулым годзе абралі прэзідэнта. Вы разумееце, што б гэта было? Вы што думаеце, ён бы уладкаваў бы, усталяваў бы сваю прэзідэнцкую ўладу? Па-першае, ён дэмакрат, ён бы, так сказать, дзейнічаў іншымі метадамі, чым дзейнічае, так сказать, сучасны дыктатар. А дэмакратыя і маральнасць, так сказать, Пазняка і Народнага фронта, конечно, была б недарэчы, абсалютна. І адбылася б вялікая катастрофа. Адбылася б вялікая катастрофа. Вот. То же самое относится и до Верховного Совета. Поэтому усё, мне думаецца, усё ідзе вельмі паслядоўна, вельмі добра. Народнаму фронту трэба яшчэ працаваць. Проста у чарнавым выглядзе сваёй, так сказать, руціннай работы трэба ахапляць нас. І таму што наша грамадства беларускае своеасаблівае грамадства. Гэта не Украіна, гэта не Балтыя, так сказать. Ведаеце, які ўзровень этой нацыянальнай самасвядомасці. А без гэтай нацыянальнай самасвядомасці ніякія зрухі палітычныя у наш час немагчымы. Асабліва трэба мець на ўвазе яшчэ, што Народны фронт і яго кіраўніцтва і Зянон Пазняк вельмі радыкальна выступілі ў гэтым накірунку, так сказать, нацыянальнай ідэі, яе ажыццяўлення. І гэта увогуле было для нас, это было новаторство, это было цяжка, это было незвычайна. Тым больш, што, як вядома, нацыянальная ідэя, так сказать, была даволі скампраметавана ў свой час, у тым ліку і камунізмам, у тым ліку і нямецкім, так сказать, нацызмам, і яшчэ некаторымі рэчамі. І тут трэба было, што называецца, так сказать, перадольваць вялізныя намаганні. Вялізнае намаганне ў свядомасці, так сказать, нацыі. Цяпер, як вядома, так сказать, шмат якія нацыі, так сказать, это перамаглі, но яны мелі на гэта свае магчымасці, лепшыя магчымасці, чым мы. Але уже і ўсеагульная, так сказать, сусветная філасофская думка схіляецца ўсё болей да таго, што нацыянальная ідэя — это канструктыўная і ў наш час ідэя абсалютна абавязковая, асабліва ў барацьбе з камуністычнай дыктатурай, таталітарным грамадствам. Про это выдатна піша амерыканскі філосаф Фукаяма, может быть, один з першых апалагетаў, так сказать, нацыянальнай ідэі, ну, новага часу, конечно. І не толькі. Я сёння адзін чытаў маскоўскі часопіс, і там, дзіву даўся, адзін расійскі палітолог, якога, ну, абсалютна немагчыма было ніколі западозрыць да нейкай схільнасці да нацыяналізму, раптам ён вельмі справядліва разважае пра нацыяналізм украінцаў і балтаў. Вот. Друга, яшчэ адзін момант я б хацеў сказаць. Доўгі час абвінавачвалі Народны фронт і асабліва яго лідара Зянона Пазняка у празмерным радыкалізме. Я думаю, што гэты радыкалізм быў неабходны. Ён быў неабходны, таму што, як у эканоміцы метад шокавай тэрапіі прынёс выдатныя вынікі для некаторых заходніх краінаў, Польшы там, Венгрыі, Чэхаславакіі, так і нам патрэбна была такая, так сказать, нацыянальная шокавая тэрапія. І гэта зрабіў Зянон Пазняк. Ён скалыхнуў грамадства у двух плоскасцях. Найперш, сваім, так сказать, абсалютна катэгарычным антыкамунізмам, антытаталітарызмам. Памятаеце яго выступленне ў адкрытым эфіры па тэлебачанню? І другое, у галіне, так сказать, именно абуджэння нацыянальнай самасвядомасці. Это не важно, что забаранілі народныя сімвалы. Не мае ніякага значення, што цяпер там недзе развіваецца над гэтым Верховным Советом, над рэзідэнцыяй прэзідэнта гэты, так сказать, гэты сцяг. Няхай ён там развіваецца, можа, нават і добра. Затое там развіваўся іншы сцяг. І гэты чыста візуальны вобраз, не толькі візуальны, конечно, але ён застанецца назаўжды. Ён увойдзе ў гісторыю, ён будзе, безумоўна, так сказать, зафіксаваны маладым пакаленнем, і гэта выдатна. Усё гэта прынясе свой плён, абавязкова, таксама і дзейнасць Народнага фронта, нават калі у бліжэйшыя гады это не дасць ніякага плёну. Плён Народнага фронта, будучы абсалютна маральным, палітычна абсалютна справядлівым і абсалютна нацыянальным, гэты плён будзе. Будзе, ну, не, может быть, не так хутка, як нам бы хотелось. Нам бы хотелось к концу этого года, а ён, можа, будет у канцы этого стагоддзя, может быть, у пачатку наступнага стагоддзя. Але, зноў жа, для гісторыі, якое гэта мае значэнне? Усё прыйдзе ў свой час. Таму я б сказаў сёння, может быть, это, ну, па-мітынговаму: жыве Беларускі народны фронт!